Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Звальненні за грамадзянскую пазіцыю – звыклая з'ява для Беларусі. Такім чынам, улады здаўна змагаюцца з іншадумствам. Пратэсты 2020 показалі, што здараецца і інакш. Людзі самі звальняюцца ў знак пратэсту і нязгоды з палітыкай уладаў. Каб дапамагчы такім людзям, імгненна утварыліся ініцыятывы дапамогі і фонды, праз якія людзям аказваюць фінансавую дапамогу. Як тым, хто застаўся па віне ўладаў без працы, так і тым, хто праявіў сваю грамадзянскую пазіцыю і звольніўся. Хто можа атрымаць такую дапамогу і як выдаткоўваюцца грошы завадчанам, якія аб'явілі забастоўку. Пра гэта ўсё мы зараз і пагаворым з маім госцем. З намі на сувязі праваабаронца, адзін з каардынатараў праекта Фонд салідарнасці BuySol Андрэй Стрыжак. Добры дзень, Андрэй. Вітаю, шановныя слухачы і гледачы Еўрарадыё. Вітаю, Зміцер. Андрэй, давай ад самага пачатку пра вось Фонд салідарнасці. Як ён утварыўся, па чыёй ініцыятыве? Ну, гісторыя тут такая, што я думаю, што все ведаюць, што ёсць такі фонд BuyHelp, які займаецца дапамогай арыштаваным, аштрафаваным, параненым і збітым. І там агульная колькасць грошай сабрана ўжо каля 2 700 000. І калі атрымалася сітуацыя, што мы пачалі сутыкацца з гісторыямі звальненняў, з гісторыямі, калі людзі хочуць звольніцца, з забастоўкамі, было прынятае рашэнне стварыць асобны фонд, бо ён па сваіх прыярытэтах, па сваіх крытэрыях ён не надта пасаваў да BuyHelp, бо BuyHelp займаецца больш такімі гэтымі трымя накірункамі, тым больш, што каманда BuyHelp зараз вельмі загружаная выплатамі і працай па заявках тых, якія паступаюць ад параненых. Там уже больш за 2200 заявак ад аштрафаваных, арыштаваных, параненых і збітых. Вось. Было вырашана, прынята рашэнне стварыць асобную каманду, якая будзе працаваць з іншым фондам, які назваўся Фонд салідарнасці BuySol. Вось. І гэтая каманда, яна зараз фізічна знаходзіцца ў Кіеве. Вось, і адсюль каардынуе гэтую працу. І так гэта выглядае. Так што ёсць два такіх асноўных фонда для тых людзей, якія хочуць атрымаць дапамогу. Просто трэба глядзець, хто пад якую катэгорыю падпадае і, значыць, і звяртацца альбо ў гэты, альбо ў другі фонд. Калі казаць вот менавіта пра BuySol, давай больш падрабязна. Хто канкрэтна можа атрымаць фінансавую дапамогу праз вось гэты фонд? І, ну і можа быць крыху яшчэ пра гэты фонд, вот грошы туды хто пералічвае, адкуль яны ідуць? Вот за апошні час колькі сабрана, таму што я калісьці там на 20 число, то есть за 2 дні існавання гэтага фонда я чытаў, там ледзь не $1,5 мільёна было как бы-то пералічанае. Зараз колькі, ну і далей. Ну, значыцца, хто можа атрымаць дапамогу? У нас ёсць Google форма, у якую людзі вносяць дадзеныя пра сябе. Гэта тыя людзі, якія хочуць звольніцца альбо былі звольненыя па палітычных прычынах. Збольшага да нас зараз пішуць міліцыянты, якія хочуць звольніцца, ёсць чыноўнікі, якія хочуць звольніцца, вайскоўцы. І пішуць таксама і людзі, якія згубілі працу праз свой удзел у палітычнай кампаніі гэтага года. Тут трэба таксама падкрэсліць, што мы разглядаем заявкі толькі тыя, якія тых гісторый, якія адбыліся з пачатку мая месяца гэтага года, бо фонд не ў стане пакрыць сваімі рэсурсамі ўсе гісторыі, якія былі раней. Канешне, вельмі шкада, што мы не можам гэтага зрабіць, бо людзі гублялі працу на працягу усіх 26 год улады Лукашенка. Я спадзяюся, што пасля перамогі гэта будзе магчыма зрабіць уже праз дзяржаўны бюджэт і праз нейкую рэабілітацыю, якая будзе аказана гэтым людзям. Мы працуем зараз з недзе каля 800 заявак, бо частка заявак збіраецца на нашу форму, частка заявак ідзе на форму бізнесмена Мікіты Мікада, з якім мы працуем разам. Дарэчы, вось, да, пра Мікіту крыху пазней. Цікава тут ўсё ж таки было пытанне у мяне прыходзіла, але вот грошы на сённяшні дзень колькі сабралі? На сённяшні дзень на асноўным фандрейзере Фейсбука, на якім мы збіраем дапамогу, $1 711 000. Яшчэ у нас ёсць дадатковыя каналы збора на рэвалюцыі на PayPal, там агулам каля $100 000. Так што ідзем да 2 мільёнаў і даволі ўпэўнена ідзем.
Дарэчы, вам тут добрую рэкламу вашаму фонду прэм'ер-міністр Галоўченка зрабіў. Это правда, это правда. Мы зараз з калегамі думаем, якім чынам чалавеку дапамагчы, бо ён за такія штукі можа таксама быць звольнены. І фактычна гэта ягоная палітычная пазіцыя, можа быць, ён прыхавана нас падтрымлівае, не ведаю. Ну, гэта, конечно, жарт, але ж у кожным жарце ёсць доля жарта. Калі нейкія чыноўнікі зараз адмовяцца ад таго, каб выконваць загады Лукашэнкі і захоча звольніцца, конечно ж, ён мае права на тое, каб атрымаць кампенсацыю з фонда Байсол. Я до того, что там ўсё ж таки прогучала такая фраза, что гэта, як там было сказано Галоўченкам, что это там супрацьзаконная нейкая дзейнасць, незаконна. Да. Наколькі ўсё ж таки законна, незаконна гэта ўсё? Слухайте, увогуле ситуация в Беларуси выскочила з правового поля увечары 9-го, калі былі фальсіфікаваныя выборы, потым пачаліся ўсе гэтыя бойкі і збіццё дэманстрантаў. І гэта вялікая праблема, тому што мы дагэтуль не можам дакладна сабе сказаць, а што ж ёсць зараз правам, якое працуе ў Беларусі. І калі вернуцца менавіта да права беларускага, то нічым не абмежавана магчымасць аднаго чалавека дапамагаць іншаму чалавеку. Толькі трэба падатак сплаціць у наступным годзе, калі ты атрымаў больш чым 7003 рублі за год, і все. Так што тут ініцыятыва дапамогі ад чалавека да чалавека. Я разумею, пра што Галоўченка кажа. Ён проста даволі крыва сфармуліраваў сваю фразу. Ён меў на ўвазе, што нельга атрымліваць на эканамічныя забастоўкі грошы ад замежных арганізацый. В законе так напісана. Але давайте будем разбирацца. Тое, што зараз адбываецца на прадпрыемствах, гэта не эканамічная забастоўка. Яна ніяк не падчыняецца трудовому кодексу, і гэта працяг таго, што адбываецца на вуліцах толькі каля станкоў. Это палітычная акцыя, палітычная кампанія. Вось, і тут зусім іншыя падыходы павінны працаваць. А яны вось спрабуюць загнаць працоўны рух у гісторыю эканамічных забастовак. Ну, дзіўная, канешне, выснова у Галоўчынкі, таму што, ну, відаць, ўсё ж такі, да, з абарончага комплексу прыйшоў чалавек, слаба разбіраецца у заканадаўстве працоўным, але калі працоўныя высоўваюць палітычныя патрабаванні, то як можна казаць пра тое, што это эканамічная забастоўка? Ну, гэта хітрык такі, які ўлады зараз выкарыстоўваюць. Чаму так? Таму што для таго, каб абвесціць забастоўку менавіта па трудовым кодексе, трэба сабраць вельмі шмат подпісаў. Гэтыя подпісы ідуць да кіраўніцтва. Потым там у іх у кіраўніцтва яшчэ ёсць магчымасць пацягнуць час па стварэнні прымірительнай камісіі, плюс сам Лукашенко мае права на 3 месяцы адтэрмінаваць забастоўку. Гэта ўсё зроблена для таго, каб распыліць, размазаць гэты пратэст, які зараз ёсць. Ну і плюс уявіце сабе, што у вас партызанскі атряд, і вы несеце ягоныя спісы ў гестапа. Фактычна гэта так выглядае, бо ведаю, што на частцы прадпрыемства, дзе так атрымалася, што все-таки сабралі подпісы і панеслі, потым з гэтымі людзьмі, якія ў гэтым спісе былі праведзеныя размовы, і людзі пачалі адмаўляцца ад гэтых подпісаў. Так што гэтага нельга рабіць ні ў якім разе. Наша зараз парада, як нацыянальнага забастоўачнага камітэта, які мы тут утварылі, гэта скіроўваць свае высілкі, калі не можаце зрабіць нармальную забастоўку, рабіце італьянскую забастоўку. Ёсць інфармацыя, што за гэты тыдзень МАЗ зрабіў дзённую норму выпуска прадукцыі за цэлы тыдзень. І вось такімі дзеяннямі можна паказваць уладзе, што працоўныя хочуць, каб іхныя намаганні былі выпаўненыя. Іхныя прапановы былі пачутыя. І калі гэта не будзе зроблена, то тады я не ведаю, што будзе з беларускай эканомікай. Зараз вернемся да ось пытання супрацы з Мікадам. Перш я адкажу тут, я не буду чытаць камент, просто такі свой камент дам. Паўлік или Паўлуша Шеремет, спачатку фото на аватарку пастаўце, а потым будзем размаўляць і абмяркоўваць, хто тут галоўны распільшчык, а хто тут галоўны бот. Там у вас свая атмасфера ў каментарах, я так бачу. Андрэй, наконт супрацы, от сапраўды, я калі рыхтаваўся да нашай размовы, думаў, вот гэта ж вот вядомы айцішнік, які прапанаваў дапамогу
супрацоўнікам найперш праваахоўных органаў, якія будуць звальняцца з-за нязгоды з тым, як дзейнічаюць улады і праваахоўныя органы перш за ўсё. Ён ім аказвае дапамогу, пра гэта абвесціў. І зараз думаю, вот могуць жа знайсціся нейкія такія хітрыцы, якія звернуцца і да яго, і да вас, і вось так бываюць, як там кажуць, што ласкавае цяля двух матак сосе, так і тут вот по такім прынцыпе. Нічога страшнага, нават калі ён звернецца да яго і да нас, бо гэтая база агульная. Мы працуем разам з Мікадам, і ён працуе на, скажем так, на амерыканскі сегмент нашай дыяспары і бізнесаў, якія утварылі беларусы, з'ехаўшыя з краіны. А мы працуем больш на Еўропу, на Украіну. Вось, так што ў нас падзеленыя сферы ўплыву, і мы працуем разам, і тыя лічбы, якія Мікіта называў недавно, яны ўключаюць у земляку і тыя лічбы, якія робім мы. Дарэчы, ці можна казаць пра тое, колькі чалавек на сёння ўжо звярнулася і колькім з іх аказаная дапамога? Ну, глядзі, агульная колькасць людзей па двух базах у нас уже каля 1000 чалавек, якія запоўнілі форму. Формы у нас троху адрозніваюцца. У Мікіты форма не патрабуе ад чалавека відэазварота з заявленнем пра тое, што ён пакідае працу, напрыклад. І чаму ён згубіў сваю працу. У нас яна утрымлівае такое патрабаванне. І гэта, канешне, вельмі важны момант для чалавека, які, напрыклад, глядзі, для чаго гэта было зроблена? Ёсць праблема верыфікацыі, бо акрамя вумных цялят, якія сасуць адразу двух мамак, ёсць яшчэ такі вельмі вумныя цялята, якія і з працы не сыходзяць, і грошы хацелі бы атрымаць. І вось, каб пазбегнуць гэтай гісторыі, мы зрабілі такім чынам, што чалавек дасылае свой відэазварот, якім кажа, што я там такой-то, такой-то, згубіў працу з-за таго, што там прыйшоў на выбарчы участак з белым браслетам, напрыклад. Альбо я там супрацоўнік міліцыі, я адмовіўся біць мірных маніфестантаў, і з-за гэтага мяне звольнілі. І вось такія відэазвароты мы зараз апрацоўваем, паціху выкладваем. У нас, по-моему, штук 5 іх ёсць на нашай старонцы фонда, можна паглядзець. Агулам зараз дапамога аказаная 11 такім сілавікам, і не толькі сілавікам, людзям, якія згубілі працу альбо вырашылі сысці з яе. Ось. Сярод іх, напрыклад, Іван Колас, гэта той самы знакаміты міліцыянт, які выступае ў сваіх роліках у форме, але без пагонаў, які з яго сарвалі літаральна праз 20 хвілін пасля таго, як ён выпусціў першы свой відэазварот. Гэта Евген Асінскі, это таксама вельмі такі дастаткова вядомы персанаж, таксама які ролікі здымаў пра тое, як выглядае праца ў міліцыі. Але не толькі міліцыянтам дапамагаем. Ёсць і працоўныя такія кропкавыя дапамогі. Напрыклад, вось у нас зараз недавно быў хлапец, размову якога Лукашенко дэманстраваў на МЗКТ, і пасля гэтай дэманстрацыі яго засвісталі і сказалі «уходи». Вось, так што гэты чалавек таксама атрымаў ад нас дапамогу. Ну і асобны накірунак, тут трэба сказаць, што ў нас акрамя дапамогі, якая ёсць такая кропкавая кожнаму чалавеку, ёсць яшчэ дапамога стачкамам, якія гатовыя размяркоўваць гэтыя грошы там унутры сябе. І першыя выплаты, вось, напрыклад, на МТЗ ўжо пайшлі. Так што праца ідзе, фонд існуе всего толькі тыдзень, мы зараз адладжваем всю гэтую сістэму нашай працы, і я магу дакладна сказаць, што тая сума, якая сабрана, яна будзе перададзена людзям. Але гэта яшчэ не ўсё. У нас ёсць яшчэ вельмі шмат сюрпрызаў для ўлады, і трэба разумець, што тыя лічбы, якія вы бачыце на фандрейзере, гэта не канчатковыя лічбы. Ёсць шмат буйных бізнесаў, якія гатовыя ахвяраваць грошы для таго, каб беларускія працоўныя адчувалі сябе абароненымі, калі яны робяць забастоўку альбо італьянскую забастоўку. Калі казаць пра сумы выплат, на якую суму можа разлічваць чалавек? Ўсё ж такі, как бы асэнсоўваючы, прадумваючы, пралічваючы, там можна нават сказаць, ну, все мы ўсё ж такі людзі жывыя, і ідэалы адно, але вот думаючы пра тое, што вот я сойду з працы і за што я буду карміць сям'ю, яны таксама, как бы, аргумент дастаткова важкі такі. І ўсё ж такі, на якую суму могуць разлічваць кампенсацыі людзі, якія страцілі працу, ці якія думаюць самі звольніцца? Калі мы пачыналі працаваць з гэтым фондам, у нас было такое бачанне, што мы даем людзям 3 сярэднемесячных заробка
прывязаліся да еўра, по 500 евро за кожны месяц працы. Чаму 3? Таму што ў нашым трудовым кодексе так запісана. Калі чалавека незаконна звольнілі, то тады ён атрымлівае кампенсацыю ў выглядзе 3 сярэднемесячных зарплат. Потым мы сутыкнуліся з такой гісторыяй, што, напрыклад, у сілавікоў там зусім іншая сітуацыя. Яны атрымліваюць кантрактныя выплаты, якія складаюць каля $2500. І калі ты контракт не даслужыў, ты павінны іх вярнуць. Нават калі там один дзень контракта у тебя застаўся, ты яго не даслужыў. А потым ёсць яшчэ іншая штука, гэта выплаты для тых, хто толькі недавно выпусціўся і яшчэ не адслужыў пэўную колькасць гадоў, каб ягоная служба перакрыла час навучання ў акадэміі. Там сумы яшчэ больш буйныя. Таму мы разглядаем кожны выпадак з сілавікамі персанальна. А калі казаць пра чалавека, які згубіў працу праз палітычныя погляды за гэты час, то гэта $1500 фіксаваная стаўка. Ну, я просто вот зараз у галаву прыйшло, так узгадалася гісторыя, скажем, Анастасіі Шпаковскай, якая вот буквально там пару дзён таму написала заяву на звальненне з горкаўскага тэатра за палітычных меркаванняў, грамадзянскай пазіцыі. Ну, калі адміністрацыя установы, дзе ты працуеш, нармальная, яны тебе могуць звальняць па пагадненні бакоў, з выплатай, як там па заканадаўству, 2-месячных сярэдніх заробкаў. Але вот чалавек звольніўшыся так, ён мае права звярнуцца да вас па дапамогу? Безумоўна, гэта класічны выпадак. Чалавек зрабіў публічную заяву. Больш за тое, мы з Настай камунікуем увесь час на сувязі. Я чакаю ад яе, каб яна напісала гэтую заявку. Ну, я Насту прыгадаў просто як прыклад, але такіх жа ж людзей можа быць... Тут для нас ключавы які момант. Ясна, што чалавека не будуць звальняць афіцыйна, напісаўшы, што яго за палітыку звольнілі. Ну, няма такой просто магчымасці нават у законе. І гэта незаконна звальняць за палітычныя погляды. Для нас важней за ўсё гэта, каб чалавек сам пра гэта сказаў, каб ён задэклараваў, што ён не згодны з тым, што адбываецца, і ён звальняецца па гэтай прычыне. Гэтага дастаткова. Гэта адзіны верыфікацыйны момант, як бы чалавек публічна заявіў, всё, гэтага дастаткова. Ты ўжо казаў пра тое, што і прадпрыемстваў, якія бастуюць, грошы будуць таксама, дапамога такая пералічаная. І тут неяк ты сам узгадываў такую сітуацыю, што нібыта там фейсбучныя канапныя аналітыкі пралічылі, што, скажем, $100,000, якія пералічаныя прадпрыемству, там, скажем, якому-нибудь МТЗ, да прыкладу, дзе працуе 16 000 чалавек, то калі на кожнага раскідаць, то это па $6 на чалавека атрымліваецца. Наколькі ўсё ж таки гэта адпавядае рэчаіснасці, як тут працуе сістэма? Ну, глядзі, па-першае, тут трэба сказаць, што гэта не канапавыя аналітыкі, а гэта праплачаныя боты, якія зараз масава рынуліся ва ўсе беларускія соцсеткі, каменцяць і посцяць гэтую ўсё лухту. І вельмі важна гэта разумець і прамаўляць, што не спрабуйце з імі камунікаваць. Гэта людзі, якім праплачана іх праца, і яны робяць тое, што яны рабілі ў свой час ва Ўкраіне, калі разжигалі канфлікт внутры Украіны. Зараз яны гэта робяць у Беларусі. А гэта адступленне такое лірычнае. Але калі казаць, напрыклад, па фактуры, то я быў бы вельмі рады, я быў бы просто шчаслівы, калі б 16 000 працоўных МТЗ забаставалі, мы бы знайшлі гэтыя грошы, каб заплаціць гэты забастовачны фонд. Але трэба глядзець рэальнасці ў вочы. Гэта, конечно, не 16 000 чалавек бастуюць. І тут трэба разумець гэта дакладна. І таму сумы троху па-іншаму выглядаюць, калі іх распадзяліць паміж людзьмі. І наш прынцып дапамогі для прадпрыемстваў, ён троху іншы. Там не фіксаваная сума, як у выпадку з звольненымі альбо тымі, хто хоча звольніцца. Там гісторыя іншая. Мы звязваемся са стачкамам, калі ён ёсць, толькі трэба разумець, што стачкам это не тая арганізацыя, якая павінна быць зробленая па трудовым кодексе. Для нас гэта проста група працоўных, якія гатовыя, напрыклад, баставаць альбо рабіць італьянскую забастовку. І гэты стачкам нам кажа, у нас там 50 чалавек, якія бастуюць, і сярэдні заробак там, напрыклад, $1500. І мы адразу шукаем магчымасць для таго, каб перакінуць гэтыя грошы і у той колькасці, якая была заяўлена.
Яшчэ хочу вярнуцца да тэмы пра буйныя кампаніі, там прадстаўнікі бізнеса, якія гатовыя падтрымаць тых же самых забастоўшчыкаў ці іншых людзей. Колькі на сёння з такіх кампаній да вас, можа быць, звярнулася з прапановай сваёй дапамогі і якіх дапамога можа выглядаць? Ну вось глядзі, я просто зараз буду открываць гэтую форму, бо добра, што ты нагадаў, бо я сёння яшчэ не глядзеў. Да нас звярнулася на дадзены момант амаль 400 бізнес-структур, якія гатовыя дапамагаць. Збольшага, гэта зараз адкрыю гэты слайд, з іх 50% гэта тых, хто хоча зрабіць фінансавую дапамогу. І другая палова гэта тыя людзі, якія хочуць рабіць некую не фінансавую дапамогу, напрыклад, харчовыя наборы альбо дапамога з таварамі для дзяцей і збор іх у школу. Вось, так што гэта тыя, што ў форму падаліся, але калі казаць яшчэ пра тых, што ў форму не падаліся, то гэта рэальна вельмі вялікія бізнесы, у тым ліку бізнесы не толькі створаныя беларусамі за мяжой, а і бізнесы, якія ёсць у Беларусі. Бо бізнес вельмі добра разумее, калі Лукашенко застанецца, то гэта адзіная магчымасць, каб нешта далей развіваць, гэта пераносіць сваю вытворчасць, пераносіць сваіх працаўнікоў у іншую краіну, бо Беларусь адразу становіцца failed state, у якой ёсць нелегітымнае кіраўніцтва, і хто сюды будзе інвеставаць, як сюды ўвогуле грошы заводзіць, ніхто не разумее зараз. Яшчэ, можа быць, крыху пра супрацу. Як я ўжо на пачатку сказаў, ваш фонд, ваша ініцыятыва не адзіная, якая прапануе дапамогу беларусам. Вось, скажем, ініцыятыва «Сумленныя людзі» запусціла сервіс «Хуткая ўзаемадапамога». IT-кампанія EPAM таксама прапанавала дапамогу ўсім, хто пацярпеў падчас мірных акцый. Ёсць іншыя ініцыятывы. Нейкая каардынацыя, нейкая супраца ёсць, і кожны працуе сам па сабе. Яна зараз выбудоўваецца з чэснымі людзьмі. У нас літаральна учора была размова, і мы дамовіліся, якім чынам мы будзем супрацоўнічаць. Хутчэй за ўсё паявіцца яшчэ адзін вельмі файны праект, які шмат што можа змяніць на нашым полі эканамічным і палітычным. Вось, што тычыцца Мікіты Мікады, я ўжо вышэй сказаў, што гэта чалавек, з якім мы працуем разам, у нас супольная ініцыятыва. А калі казаць пра буйныя кампаніі кшталту EPAM, я так разумею, што яны будуць все-таки рабіць свае ўласныя нейкія праграмы, альбо будуць працаваць з імёнамі, бо для такіх вельмі буйных бізнесаў беларускіх вельмі важна, каб гэтыя грошы праходзілі юрыдычна дакладна. Вось, я ведаю, што імёны зараз камунікуюць з бізнесамі для таго, каб мець магчымасць праводзіць гэтыя грошы па-беламу, скажем так, і адразу пералічваць іх на дапамогу людзям такім чынам, як патрабуе гэтага беларускае заканадаўства ад беларускіх бізнесаў. Я можа быць, вось іншыя яшчэ ініцыятывы да BuyHelp. Ты сказаў пра тое, што праз BuyHelp аказваецца дапамога пацярпелым, менавіта збітым падчас акцый і гэтак далей. Тут таксама днямі была інфармацыя пра тое, што Чэхія аказвае любую медычную дапамогу бясплатна усім, хто пацярпеў падчас гэтых акцый. Тут нейкая супраца ёсць, можа быць, там дапамагчы скантактаваць там чэшскіх медыкаў з пацярпелымі ці пацярпелых з магчымасцю паехаць палекавацца. Ну тут глядзі, якая зараз сітуацыя. Я просто табе троху раскажу, не толькі табе, і ўсім гледачам раскажу, як гэта выглядае. Калі ў 2014 годзе адбыўся расстрэл Небеснай сотні на Майдане, то таксама вельмі шмат было розных ініцыятыў. З боку Польшы, напрыклад, людзей лікавалі і прыслалі за імі правительственны самалёт, урадавы самалёт. І з таго, што я ведаю, чэхі прыблізна тое ж самае зараз прапанавалі, але пытанне, хто ў нас новы міністр аховы здароўя. Я зараз не пра тых міністраў, якіх прызначыў Лукашенко, а вось рэальных міністраў новаабранага прэзідэнта. І ёсць праблема з гэтым, што звяртацца незразумела да каго, і гэта ўсё на жывую нітку робіцца, таму вось зараз пакуль яны прымаюць заявкі на сваю электронную пошту, наколькі я ведаю Чэхі. І мы паралельна зараз прапрацоўваем магчымасць таксама з імі супрацоўнічаць, таму што, безумоўна, у нас вельмі вялікая база
асобная база ёсць яшчэ ў імёнаў, і 100% мы будзем супрацоўнічаць, але просто вельмі вялікая праблема ва ўсім гэтым, што усяго толькі 7 дзён працуе байсол, і усяго толькі там 15 дзён ідзе актыўная кампанія BuyHelp менавіта пасля 9-го, якая пачалася. І на ўсё гэта патрэбны час. Безумоўна, мы не адмаўляемся ні ад якага супрацоўніцтва з такімі ініцыятывамі, больш за тое стараемся выбудоўваць мосцікі, каб цэнтралізаваць неяк усю інфармацыю. Ёсць выдатны сайт probona.by, які взял на себе такую информационную частку гэтай працы. Яны стараются збирать информацию про все инициативы, якія могут дапамагаць людям. Так что гэтая праца ідзе, і няма ніякіх прынцыповых разнагласій паміж тымі людзьмі, якія робяць гэту ініцыятыву, бо мы все працуем на новую Беларусь для того, каб яна хутчэй атрымалася. Можа быць, крыху не па тэме, но ты як чалавек, які мае шмат замежных кантактаў, можа быць, патлумачыш. Вось была такая інфармацыя вельмі уражлівая пра тое, што Еўракамісія, выбачаюся, прыняла рашэнне ад імя Еўрасаюза выдаткаваць Беларусі там 53 мільёна еўра. Ну, зразумела, 50 мільёнаў еўра это на барацьбу з каранавірусам, але 2 мільёна на падтрымку ахвяр рэпрэсій і непрымальнага дзяржаўнага гвалту. Невядома, якім чынам, праз каго будуць вось гэтыя 2 мільёны размяркоўвацца, што МУС Беларусі ці Міністэрства аховы здароўя будзе размяркоўваць гэтыя грошы? Дакладна могу сказаць, што гэта не будзе МУС і гэта не будзе Міністэрства аховы здароўя. Еўразвяз у такіх праграмах заўсёды кіруецца сваімі думкамі наконт таго, хто можа фактычна гэта імплементаваць у Беларусі, і ён звяртае ўвагу ў бок тых структур, якія не звязаныя з дзяржавай. Так што я ўпэўнены, што гэтыя грошы не пайдуць у Міністэрства аховы здароўя, а будуць размяркоўвацца іншым чынам. Ну, добра, хоць тут супакою. Я да цябе зараз яшчэ з пытаннем, як да ўсё ж такі аднаго з лідараў прафсаюзнага руху. Зараз мы ўжо троху сказалі пра забастоўкі, пра італьянскую забастоўку, але шмат зараз там розных, ну, так ты правильно азначыў, ботаў з'явілася, тым не менш, вот, якія кажуць, што вот там все, забастоўкі стухлі, пратэсты зліваюцца і ўсё далека, але тым не менш, вот твае назіранні, што адбываецца вось менавіта у забастовачным руху сёння? Ці можна казаць пра тое, што рабочыя, працоўныя, яны ўсё ж такі не адступяцца ад сваіх патрабаванняў, нягледзячы не на тое, што вот некаторыя кажуць, там, вот ужо ж 1 верасня, тут трэба не пра забастоўкі думаць, а як дзяцей да школы падрыхтаваць, там, і гэтак далей, гэтак далей. Меркаванне вось прафсаюзаў, што чакаць? Таго ж самага, што чакаць ад усіх астатніх грамадзян Рэспублікі Беларусь. Мы бачым, што людзі гатовы адстойваць свой выбар, людзі гатовы адстойваць сваё права не жыць пры Лукашенка ўсё сваё жыццё. І я не стаў бы выдзяляць працоўных як некую такую асобную касту. Это такія ж самыя грамадзяне з такімі ж самымі патрэбамі, можа быць, троху, канешне, больш яны спецыфічныя у тым сэнсе, што мы у нашым пузыры прызвычаліся камунікаваць там з айцішнікамі, яшчэ з кімсьці. Але гэта абсалютна такія ж самыя грамадзяне, якія маюць такія ж самыя памкненні і патрэбы, бо мы бачым гэтыя 100-тысячныя, 200-тысячныя маніфестацыі, і там вельмі шмат працоўных. Іншае пытанне гэта тое, што працоўным зараз не хапае гэтага адчування салідарнасці, пачуцця салідарнасці, упэўненасці ў тым, што ім дапамогуць. І я разумею, што в гэтым моманце вельмі шмат залежыць ад таго, наколькі мы добра спрацуем зараз як фонд салідарнасці, як грамадская супольнасць, якая можа паказаць, што ёсць падтрымка, ёсць дапамога працоўным. І вось гэтым эфірам таксама я падкрэсліваю, што кожны, хто будзе звольнены, кожны, хто хоча звольніцца, кожны, хто зараз бастуе альбо аб'яўляе італьянскую забастоўку, ён можа разлічваць на нашу дапамогу. Дапамога абавязкова прыйдзе. Пытанне часу.
ніхто не адступіцца ад гэтых сказаных словаў і ніхто не адступіцца ад таго, што зараз людзі патрабуюць на плошчах. Мы з'яўляемся двумя часткамі аднаго цэлага. Людзі, якія маюць грошы і хочуць дапамагчы, і тыя людзі, якім патрэбна гэта дапамога. Ну вось вельмі такі важны аспект, все ж таки ты кажаш, што давесці ім, што з імі салідарныя, што іх падтрымаюць, што іх не кінуць і гэтак далей. Ну з аднаго боку мы бачым, што людзі пастаянна прыходзяць пад прахадныя. Ну да, там не десяткамі тысяч, але прыходзяць людзі і выказваюць салідарнасць і маральную падтрымку. Вось не далі як сёння каля прахадной былі затрыманыя сябры прэзідыума каардынацыйнай рады, два сябра, вот Вольга Кавалькова і Дылеўскі, той же самы працоўнік МТЗ. Ну, то есть гэта ёсць такая салідарнасць, выказваецца. Грошы, як ты кажаш, таксама пералічваюцца альбо вот гатовыя ўжо пералічыцца. Што яшчэ трэба? Як выказаць, як данесці ўсю эту всю інфармацыю пра тое, што вас не кінуць? Як толькі пойдуць масавыя выплаты, як толькі мы наладзім гэтую сістэму, я думаю, што сітуацыя зменіцца. Людзі будуць бачыць на рэальных прыкладах сваіх знаёмых, якія атрымалі гэтую дапамогу, што дапамога ёсць. Это першы момант. Другі момант гэта тое, што будзе, ну, я зараз так і зраблю маленькі анонсік, будзе створаная платформа яшчэ адна вельмі цікавая, якая таксама зможа падвысіць давер грамадства у грамадстве адзін да аднаго і падтрымку, бо ні адзін фонд не пакрые патрэбы ўсіх 9,5 мільёнаў жыхароў, конечно ж, это немагчыма просто. Тым больш, калі глядзець на агульную суму 1 700 000 і паглядзець на агульную колькасць тых, хто бастуе, пратэстуе, то ясна, што там асноўная частка выплат менавіта з фонда будзе ісці на персанальныя кейсы тых, хто звольніўся альбо хоча звольніцца. Але як толькі будуць арганізаваныя структуры на прадпрыемствах, грошы знойдуцца. І я вельмі спадзяюся, што гэты працэс будзе ў нас адкладжаны цягам 1-2 тыдняў, бо сітуацыя зараз такая, што гэты 1 700 000 сабраны, ён недаступны для нас. Ён заблакаваны зараз Фейсбукам і праходзіць праверку. Грошы як бы сабраныя, але іх вывесці немагчыма зараз хутка. Вось, таму што Фейсбук, канешне, таксама здзіўлены так жа, як і мы, як это так чалавек просто за некалькі дзён $1,5 мільёна падняў. Ну і можа быць гэта нейкая там наркатарговля альбо нейкія там зброі чалавек гандлюе. Трэба гэта праверыць. Таму Фейсбук і не дае гэтай грошы выводзіць хутка. Іншае пытанне гэта тое, што ёсць тэхнічныя праблемы з увядзеннем грошай у Беларусь, але ў нас таксама ўжо ёсць на іх адказы. І яны будуць даволі элегантнымі, і з таго, што мы пралічылі, з таго, што мы зрабілі, уладзе будзе вельмі складана абрубіць гэтыя каналы, якія будуць выкарыстоўвацца, і людзі ўсё роўна грошы атрымаюць. Гэта вот частка з тых сюрпрызаў, якія ты анансаваў на пачатку нашай размовы для беларускай улады? Так, гэта вельмі непрыемныя сюрпрызы для беларускай улады, адкажу шчыра. Таму што мы не падпісваліся рабіць для іх прыемныя сюрпрызы, але гэтыя будуць асабліва непрыемнымі. Ну, дарэчы, вось калі мы кажам пра нейкую там салідарнасць, падтрымку працоўных, вот мне ўсё ж таки падаецца, што і працоўныя са свайго боку павінны, ну, неяк так салідарнасць унутры калектываў выяўляць і не баяцца. Я да чаго кажу, вось быў затрыманы сёння Анатоль Бакун, гэта прадстаўнік стачкама у Салігорску Беларусь-Калія. І што вы думаеце? Рабочыя аб'явілі, што ў выпадку, калі яго не вызваляць з аддзялення міліцыі да 14:30, удзельнікі забастоўкі збяруцца пад будынкам РАУС і запатрабуюць яго вызвалення. Ну, вот калі стаіш адзін за аднаго і праяўляеш гэта таксама вельмі важна. Такі стымул, ну, нешта рабіць, таму што можна ж падумаць, а вот заўтра мяне затрымаюць, за мяне ніхто не заступіцца, чаго ж я тады пайду, а калі ты бачыш, што за спіной у цябе сцяна з тваіх паплечнікаў, ну тут іншае стаўленне зусім. Абсолютно згодны, абсолютно так, і тут трэба глядзець, просто у нас на вачах нараджаецца новая Беларусь, у якой абсолютно новыя фарматы ўзаемаадносін паміж людзьмі. Такі прикольны момант, які таксама вельмі добра адлюстроўвае тое, што адбываецца, гэта
як афіцыйны тэлеграм-канал Міністэрства ўнутраных справаў кожны дзень абвяшчае пра тое, што несанкцыянаваныя мітынгі яны будуць карацца нейкімі там пратаколамі. Ну, гэта вельмі смешна, таму што калі выходзіць 200 000 чалавек, то пакараць 200 000 чалавек немагчыма. Гэта новая крыніца права, скажем так. Людзі адваявалі сабе права на вуліцу. І калі Міністэрства ўнутраных справаў кажа, што на 200 000 удзельнікаў яны аформілі 79 цэлых пратаколаў, ну добра, 79 пратаколаў, якія грамадства сплаціць без праблем, і людзі маюць права хадзіць і выказваць сваю думку. Тое ж самае з той гісторыі, што ты зараз апісаў. Ну, як бы няма такой юрыдычнай падставы вызваліць чалавека, калі на гэтым складзены пратакол, і ён ужо павінны паехаць там ІВС. Ну, прынята рашэнне такое. Але 200-300 шахцёраў, раз'юшаных пад тваім аддзяленнем, гэта вельмі добры аргумент. Ясна, што яны не будуць там нічога біць і ламаць, але проста гэта фізічная прысутнасць такая вельмі істотная. На жаль, далёка не на ўсіх прадпрыемствах такая салідарнасць. Але вось трэба адзначыць, што Салігорскі і Беларускалій і Гроднаазот, яны не выпадкова такія моцныя і робяць такія заявы. Потому што першыя сказалі азотаўцы, што калі будзе хоць адзін наш затрыманы, то азот стане. Гэта з-за таго, асабіста я лічу, гэта з-за таго, што там ёсць структура незалежных прафсаюзаў, яшчэ захаваліся. І яны паказваюць прыклад такой самаарганізацыі, як яно можа выглядаць. Калі б гэтыя незалежныя прафсаюзы былі на ўсіх прадпрыемствах, то, канешне, сёння бы сітуацыя з транзітам улады была бы значна хутчэй, чым яна адбываецца. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у гасцях сёння быў Андрэй Стрыжак і адзін з каардынатараў праекта фонда салідарнасці BuySol. Хто хоча і мае патрэбу ў атрыманні менавіта фінансавай падтрымкі, бо пацярпеў за сваёй палітычнай і грамадзянскай пазіцыі, то, калі ласка, гугліце і вам падкажуць, куды і як звяртацца. Дзякуй вялікі. Андрэй Стрыжак, Зміцер Лукашук. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.